Свінагадоўлю ў Віцебскай вобласці на новы тэхналагічны ўзровень выведуць за 5 гадоў. Пра гэта заявіў старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў падчас адкрыцця ў Талачынскім раёне аграпрадпрыемства па вытворчасці беконнай свініны. Магутнасць 6 тысяч тонн мяса ў год. Такі буйны комплекс на Віцебшыні пабудаваны ўпершыню за апошнія 30 гадоў. Тэму працягне Віктар Праліч. Будаўніцтва інвестар пачаў напрыканцы 2015 года. Паступова прадпрыемства набірала абароты і вось поўная загрузка. Комплекс па вырошчванні беконнай свініны пачынае працаваць на ўсю магутнасць. Дацкія тэхналогіі, якія тут прымяняюцца, патрабуюць поўнай аўтаноміі вытворчасці, таму комплекс закрытага тыпу. Ёсць зернесушылка і камбікормавы завод. Збожжа перапрацоўваюць таксама сваё, вырашчана на мясцовых палях. Предприятие никогда за 10 лет своего существования не приобрело ни одного килограмма кормовых добавок. Животные получают исключительно протеины растительного происхождения. Это зерно, соя, растительное масло и премиксы, минералы. Животные, именно эта генетическая линия и чистота корма позволяют получать диетическую беконную свинину первой категории. Сучасныя тэхналогіі спрыяюць рэнтабельнай рабоце. Толькі за паўгода выручка ад рэалізацыі прадукцыі склала больш за 10 мільёнаў рублёў. З адкрыццём прадпрыемства з'явілася 40 новых працоўных месцаў. Сярэдняя заработная плата каля 1500 беларускіх рублёў. Як адзначыць кіраўнік вобласці, з гэтага прадпрыемства пачалося пераўзбраенне свінагадоўчай галіны Віцебшчыны. Задача стаіць не болей, чым за 5 лет вывести свиноводческую отрасль абсолютно на современные рельсы производства. Путь должен быть короткий, малозатратный, построить несколько свинорепродукторов, переформатировать наше производство существующее и перепрофилировать его в откорм. Тем самым мы решим ряд ветеринарных проблем. Тем самым, когда мы перепрофилируем существующие площади свиноводческие, мы получим в два раза больше свинины. То есть мы отчетливо знаем, что делать. Практически по ряду проектов уже готова документация, уже в стадии формирования финансирования. То есть буквально нам нужно несколько лет, чтобы свиноводство в Витебской области вышло на современные рельсы. За апошнія 30 год падобных прадпрыемстваў у рэгіёне не ўзводзілася, і Талачынскі комплекс – гэта толькі першы крок на новым вітку развіцця жывёлагадоўлі. Віктар Праліч, навіны, Талачынскі раён.